Твайму сэрцу чым складае просіць адкупіце, Тваю міласць прызываем, бо добры наш Збавіцель. Вечнасць хвала, удзячнасць і слава Твайму сэрцу, о наш Езу. Вечнасць хвала, удзячнасць і слава Твайму сэрцу, о наш Езу. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Задумы сэрца ягонага трываюць з пакалення ў пакаленне, каб уратаваць ад смерці іх душы і жывіць іх у час голаду. Сёння ў касцёле адзначаем урачыстасць Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Просім Пана Бога, каб сапраўды нашае сэрца было падобнае да сэрца Езуса, каб у нашым сэрцы заўсёды была любоў да кожнага з нас, пакора і ўдзячнасць Богу. А гэтую святую імшу ахвяруем ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаны перад святой імшой, аддаючы Найсвяцейшаму Сэрцу Езусу. Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. На вышыні Богу, А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа. Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны Божа, мы ўшаноўваем сэрца Твайго ўмілаванага Сына і праслаўляем вялікія дары Ягонай любові. Просім Цябе, учыні, каб мы з гэтай крыніцы Божай дабрыні атрымалі Тваю шчодрую ласку. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Осіі. Гэта кажа Пан: «Калі Ізраэль быў дзіцём, я палюбіў яго і паклікаў з Егіпту сына майго. Я сам вучыў Эфраіма хадзіць, насіў яго на сваіх руках, але ён не разумеў, што я апекаваўся ім. Я прыцягваў яго повязямі чалавечнасці, повязямі любові, і быў для яго як той, хто зняў з яго сківіц ярмо. Я схіліўся над ім і карміў яго. Узварухнулася ўва мне сэрца маё, і распаліўся разам жаль мой. Полымя гневу майго не распалю, і не буду знішчаць больш Эфраіма, бо я Бог, а не чалавек, святы сярод цябе, таму не прыйду ў гневе». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Будзеце жывы, будзеце чэрпаць крыніцам збаўлення. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Вось Бог, маё збаўленне на Яго спадзяюся і баяцца не буду. Бо Пан мая моц і мая песня, Ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду з крыніцаў збаўлення. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Праслаўляйце Пана, заклікайце імя Ягонае і абвяшчайце сярод народаў Яго справы. Нагадвайце, што ўзнёслае імя Ягонае. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Спявайце Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сіён, бо вялікі сярод цябе Святы Ізраэля. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, мне, найменшаму сярод усіх святых, дадзена гэтая ласка — абвяшчаць язычнікам добрую навіну пра невычэрпнае багацце Хрыста і адкрыць усім, чым ёсць спаўненне таямніцы, спрадвеку схаванай у Богу, Стварыцелю ўсяго. Каб цяпер праз Касцёл стала вядома і княствам, і ўладам на нябёсах бясконцая мудрасць Божая, паводле спрадвечнага плану, які Бог здзейсніў у Езусе Хрысце, Пану нашым. У Ім мы маем адвагу і доступ да Айца з надзеяй праз веру ў Яго. Таму я схіляю калені мае перад Айцом Пана нашага Езуса Хрыста, ад якога бярэ сваю назву кожны народ на нябёсах і на зямлі, каб Ён даў нам, паводле багацця славы сваёй, умацаваць сілай Духам Ягоным дзеля духоўнага чалавека, каб праз веру Хрыстус пасяліўся ў сэрцах вашых, каб вы, укараніўшыся і ўмацаваўшыся ў любові, змаглі зразумець з усімі святымі, чым ёсць шырыня і даўжыня, і вышыня, і глыбіня, і спазнаць любоў Хрыста, якая перавышае ўсялякае разуменне, каб вы напоўніліся ўсёй паўнатою Божай. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, кажа Пан, бо я ціхі і пакорны сэрцам. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. Юдэі ж, паколькі была пятніца, каб не заставаліся целы на крыжы у суботу, бо гэта быў вялікі суботні дзень, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. І прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо мёртвы, не ламалі яму галені. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідай ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне: «Косць ягоная не будзе зламаная». І ў іншым месцы Пісанне кажа: «Будуць глядзець на таго, каго прабілі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Урачыстасць Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Сэрца ўвогуле у чалавека, можна так сказаць, найважнейшае, што ёсць. І вельмі часта гаворым, што папросту любім цэлым сэрцам, камусьці аддаём сваё сэрца, перадусім у сужэнстве муж жонцы, жонка мужу, ксёндз, сястра законная сваё сэрца аддае Пану Богу. І так ёсць. Сэрца становіцца цэнтрам чалавека, бо ў ім пачуцці, у ім тое, што найлепшае і найшляхетнейшае. І сэрца кожнага з нас становіцца чымсьці важным. І сёння для нас узорам прыходзіць сэрца Езуса. Сэрца, якое трошку адрозніваецца, напэўна, ад кожнага з нас. І калі мы звернем увагу на вобраз альбо на фігуру, дзе ёсць паказаны Езус, то можам звярнуць увагу на сэрца і ўбачым, што яно палымее, у ім убіты ёсць крыж, з яго капаюць кроплі крыві, і яно акунута цернем. Што ж гэта за сэрца такое асаблівае? Бо сапраўды Бог любіць кожнага з нас. І гэтую любоў мы ўжо пачулі ў першым чытанні, калі прарок Осія гаворыць аб тым, як Бог апякуецца народам выбраным. Калі Ізраіль быў дзіцём, я палюбіў яго і паклікаў з Егіпту сына майго. Я сам вучыў Эфраіма хадзіць, насіў яго на сваіх руках, а ён не разумеў, што я апекаваўся ім. Так, Божая любоў ёсць вялікая. Бог увесь час любіць кожнага з нас, як сваіх дзяцей. Толькі гледзячы на сэрца Езуса, можам звярнуць увагу і пацвердзіць. Але мы часамі не любім Бога і часамі робім крыўду сэрца Езуса. Увогуле, калісьці святы Францішак, гледзячы на жыццё, сказаў так, што так па-польску гучыць, што miłość nie jest kochana, што любові мы не любім. І так бывае і ў нашым жыцці. Але Езус і яго сэрца, яно вечнае, яно вечна трывае. І гледзячы на сэрца Езуса, якое ён аддаў за нас, з якога пралілося кроў і вада, як міласэрнасць і збаўленне для кожнага з нас, мусім паглядзець на сэрца наша і на сэрца нашых бліжніх. І ніколі мы не павінны рабіць перадусім крыўды свайму сэрцу і іншым. Трэба жыць у святасці, трэба жыць у любові, трэба жыць у пакоры, трэба шанаваць адзін аднаго. Трэба ўсё зрабіць, каб радасць і шчасце было ў іншага чалавека. Калісьці на адным з казанняў падчас рэкалекцыі, як быў клерыкам на практыцы велікапоснай, то ксёндз узяў такі вельмі просты прыклад. Узяў шарык, які у виде сэрца, і таксама іголку. І паказаў на гэтым прыкладзе, што мы можам зрабіць сэрцам бліжняга чалавека праз нашу нявернасць у сужэнстве, праз якісьці дрэнныя словы, праз якісьці вельмі дрэнныя ўчынкі. Узяў гэту папросту іголку і прабіў гэтае сэрца. І што сталося? Яно лопнула, і яго ўжо цяжка сабраць. І поэтому, гледзячы на наше жыццё, маем шанаваць адзін аднаго і рабіць, каб кожны з нас быў шчаслівым. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Аддаючы пашану найсвяцейшаму сэрцу Пана нашага Езуса Хрыста, узнясем нашы малітвы да Бога, адвечнай крыніцы сапраўднай любові. Молімся за святы Касцёл, каб культ Божага Сэрца Езуса пашыраўся ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў Касцёла, каб услед за Хрыстом, добрым пастырам, яны былі гатовыя служыць у першую чаргу тым, хто найбольш чакае любові і суцяшэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб іх рашэнні садзейнічалі ўмацаванню еднасці народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, у якіх няма згоды і прабачэння, каб добры Бог адарыў іх ласкаю сапраўднага паяднання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія маюць намер забіць пачатае ў іх жыццё, каб не заглушалі голас сумлення і прынялі дар Божай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб мы зразумелі неабходнасць і вартасць у служэнні іншым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая Імша, аддаючы Божай міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб, праслаўляючы і наследуючы любоў Божага Сэрца Твайго Сына, мы маглі верна выконваць Твае запаведзі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны чыста, від усіх лакаўца, Ты, што сэрца Тваё славіць, Тваю міласць благаславіць. Ты, што сэрца Тваё славіць, Тваю міласць благаславіць. Благаслаў нам, Божа, учынь нашу сконнасць і павіннасць, Сэрца Тваё пасвяціць, усёй душою мілаваць. Сэрца Тваё пасвяціць, усёй душою мілаваць. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Ласкавы Ойча, глянь на сэрца Твайго ўмілаванага Сына, поўнае невымоўнай любові. Няхай наш дар стане мілаю Табе ахвярай і перапрашэннем за нашы правіны. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы, у сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада, а адтуль узялі пачатак сакраменты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца Збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця Хвале. Успамінаючы смерць і святое паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы спаведныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэрню Божую. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 254. Thank you. Хвосты забяры маю цешу, і найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, Стрымяні белы хвосты, забяры маю цешу. Сэрца Езуса, міласць наша, да Цябе мольбы нашы нясём. Хоць мы вельмі грэшны, Ойча, чыстоту вышэйшую Табе даём. Не прыпускай жа з ласкі нас, Ты будзь ратункам у кожны час. Сэрца Езуса, найбольшы скарб наш, Твой міласэрнасць на грэшных нас. Молімся. Ласкавы Ойча, няхай гэты сакрамэнт Тваёй любові прывядзе нас да Твайго Сына, каб мы, напоўненыя святой любоўю, маглі бачыць Яго ў нашых бліжніх, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Пана свяцейшага, Госпада, вядзі нас на нябесны храм, трывожаць моцы нас варожыя, услышы нас, дай сілы нам. Адзіны Ойча, Бог святы, Табе хвала ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, Валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу, Твайму сэрцу даручаем усе нашы просьбы. Даручаем нас саміх, нашы сем'і, нашу бацькаўшчыну, нашу парафію, усіх дабрадзівых перадаўцаў нашай парафіі. Просім у інтэнцыі абароны усіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Просім у інтэнцыі новых святых пакліканняў да службы святарскай і царкоўнай. І даручаем усе тыя інтэнцыі, якім была адпраўлена святая Імша. Ісус, Хрысце, Ісус, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ой. Ойча, зміла Божа, Сын Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, во плоці Дзевы Маці Духам Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым Хрыстом з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязгрэшнай велічы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Святога Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Крові Божай прававерна, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, палымеючае вогнішча міласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Валадарю з'яднання ўсіх сэрцаў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уладаванне Айца Нябеснага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з поўнаты якога мы ўсе атрымалі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, вечных вышыня, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівае і вялікай міласэрнасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, што тлення ўсіх, хто на зямлі звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у Здзіўленне за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае аж да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзіва прабітае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрасенне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе паверае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу наймілейшы, Адкупіцелю роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць кожны. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступілі ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, і заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнтаў Усваяй нашы рукі, Браціцтва старое права, Божа новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечна у Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Заўсёды пахвалёны, Сынамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, заўсёды пахвалёны, Сынамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, заўсёды пахвалёны, Сынамі праслаўлёны, Прыйдзі.